Всім прывітанне, сябры, мы на творчай кухні, гэта сумесны праект Еўрарадыё і беларускага пэн-цэнтра. Даволі даўно мы не сустракаліся, але віной таму не адсутнасць годных сябраў пэн-цэнтра, якія маглі б прыняць удзел у нашай праграме, а, вядома, тыя падзеі, якія зараз цяпер адбываюцца ў Беларусі. Справа ў тым, што ў мінулы аўторак нішто, як кажуць, не прадвяшчала, але які быў вынік вечара, мерапрыемствы па выдварэнні Марыі Калеснікавай з Беларусі і пратэсны мітынг жанчын, які быў брутальна ў Мінску разагнаны. А ў той аўторак мы збіраліся паразмаўляць з Сергеем Шупам, з журналістам, з перакладчыкам, з літаратарам, паразмаўляць пра яго абноўлены пераклад несмяротнага і вельмі актуальнага, на жаль, рамана 1984 спадара Джорджа Орвела. І гэтую размову мы перанеслі роўна на тыдзень, а з Сергеем на творчай кухні сустрэліся сёння. Прывітанне, Сергей. Прывітанне, вітаю всіх наших слухачоў і гледачоў. Дзякуй, што ў такім цяжкім часе ёсць хвілінка на культуру, літаратуру. Так, ну, мне здаецца, што ў такім цяжкім часе і нават найперш у такім цяжкім часе трэба знаходзіць хвілінку на культуру і літаратуру, каб проста не звар'яцець. Ну, да таго ж сёння нобелеўскі лаўрэат Боже ты мой, Варгас Льёса памятаю, а вось першае яго імя, як гэта звычайна бывае з лацінскімі імёнамі, да, не памятаю. Ён выказаўся наконт беларускіх пратэстаў у тым ключы, што літаратура — гэта зброя, якая дазваляе марыць, якая дазваляе не спыняцца, якую, безумоўна, трэба выкарыстоўваць. Як на вашу думку, Сергей, літаратура — гэта зброя? І ці можа яна ў нашым часе, вось у 21 стагоддзі, у 2020 годзе каго-небудзь перамагчы? Ну, яна, вядома, зброя, але як зброя яна выяўляе сябе не ў часе ўжо баявых дзеянняў, як сёння, але ў часе падрыхтоўкі да іх, у часе выхавання новых байцоў культурнага, не толькі культурнага фронту, як выхоўвання цэлых пакаленняў у духу свабоды, у духу барацьбы за справядлівасць. У гэтым сэнсе так, але у сённяшнія дні на працягу гэтага месяца мы бачым, што літаратура на вуліцах прысутнічала хутчэй у выглядзе паэзіі, якая часам чыталася, а яшчэ на такім самым элементарным, яшчэ дагістарычным узроўні у выглядзе супольных спеваў. Я б яшчэ дадаў адзін узровень. Узровень даволі важны. Тое, што мы бачым на вуліцах, і тое, што ўсім падабаецца, гэта плакаты. Людзі вельмі крэатыўна падыходзяць да таго, што на іх пісаць. Ну і, натуральна, крыніца натхнення шмат для каго. І шмат плакатаў увогуле прадстаўляюць з сябе алюзіі, нейкія адсылкі да тых ці іншых літаратурных твораў. Ну, вось так усё ж такі культура пранікае ў гэты пратэст. Сергей, ну, бачу, што відавочна вы зараз знаходзіцеся не на кухні, так? Распавядзіце пра прастору, якая там навокал вас. Што ў вас за спінай, што гэта за пакой? Кухня тут недалёка, у нас спалучаны гасцёўня вялікая і такі кухонны куток, як кажуць. Яна не раздзелена ні сцяной, ні пультам, нічым, і таму мы тут фактычна большую частку дня, калі мы працуем дома, мы праводзім у гэтым пакоі, а ззаду проста на всю сцяну такая вялікая паліца. Кніжкі няма куды дзець, таму кожны раз, калі набываеш новую кніжку недзе, ці прымаеш у падарунак, ці купляеш, думаеш, куды ты паставіш. Вось, я думаю, мы ўжо дайшлі да такой ступені, калі доўга думаеш, і пераход у нейкім ступені ці у адносінах да класікі, скажам, на электронныя кнігі ўжо выкліканы хутчэй адсутнасцю прасторы для кніжак папяровых, да якіх усё роўна душа прывыкла і ніколі я бы ад іх не адмовіўся.
То бок электронные книжки — это такая вымушаная мера по нашым часе. Так. Ну, я бачу за вашай спінай крыху вольнага месца яшчэ ёсць, таму спадзяюся, што не давядзецца прынамсі выкідаць старыя нейкія старых сяброў, да, старыя кнігі, каб ўсё ж такі прыдбаць нешта новае. Але, канешне, палічка у вас зайздросная. Не буду сваёй зайздрасці хаваць. Што ў гэтай бібліятэцы ёсць? Як вы яе збіраеце? Ну, это Гэта пэўная інерцыя ёсць, да, нешта дасталося, можа, ад бацькоў, як мне ў маёй бібліятэцы, нешта проста неяк як назбіралася. Іншыя літаратары падарылі, намянялі на вашу творчасць нейкім чынам. Такое распаўсюджана? Ну, вядома, але в жыцці проста было шмат розных паваротаў, і это ўжо, магчыма, трэцяя бібліятэка, якую за сваё жыццё збіраю. І прынцыпы часам мяняюцца, але дзеля таго, што я з дзяцінства быў шалёным лінгвістам, у мяне вельмі шмат всякіх слоўнікаў, падручнікаў, і, скажем, мастацкая літаратура таксама збольшага на замежных мовах, на такіх, якіх проста здолею прачытаць, як бы, калі ёсць магчымасць, я стараюся чытаць арыгіналы, і таму і такія кніжкі звычайна і не надта знойдзеш у электронным выглядзе. І таму і такіх, магчыма, у гэтай бібліятэцы найболей. Пасля часам я, калі знаходжу сабе нейкіх сваіх пісьменнікаў, я пачынаю збіраць все, што толькі яны там напішуць. У меня вот цэлыя паліцы застаўлены фактычна поўным зборам творам аднаго пісьменніка, другога, трэцяга. Я ведаю, мы з гэтымі пісьменнікамі яшчэ асабіста знаёмыя, я ведаю, што некаторыя з іх нават самі маюць такой калекцыі сваіх кніжак. Вот я такі ў бібліяфільскім парыве назбіраў. То бок ёсць амбіцыі калекцыянера у вас крыху. Што амбіцыя, нейкая хвароба проста, не ведаю, добрая калекцыянерная. Думаю, што гэта абсалютна нармальна. Кожны з нас хварэе сваімі хваробамі, і я б хутчэй лічыў ненармальным таго чалавека, які адпавядае нармальнасці на 100%, і ў каго ніякай падобнай хваробы няма. Сергей, калі вы рыхтавалі новы пераклад, я ўжо буду рухаць нашу размову крыху бліжэй да яе асноўнай сутнасці, да 1984, калі вы рыхтавалі новы пераклад, ці маглі вы ўявіць, ці ўяўлялі вы сабе, што ён будзе настолькі да месца ў той Беларусі, якая навокал, та, якая сёння, якая ёсць. Кніга выйшла ў жніўні у выдавецтве Янушкевіч. У жніўні адбыліся прэзідэнцкія выбары, у жніўні пачалося нешта неверагоднае, і паралелі з 1984 не праводзіў яшчэ толькі лянівы. Ці была ў вас думка, што кніга актуалізуецца такім чынам? Можа, вы нават спецыяльна падгадалі неяк са спадаром Андрэем Янушкевічам, каб выдаць яе 8 выбараў? Ну, я думаю, не памылюся, калі скажу, што яшчэ месяца паўтара таму, ці колькі там ужо прайшло 7 тыдняў, ніхто з нас, нават і ў самых светлых ці цёмных сваіх уяўленнях не прадказаў бы тое, што пачне адбывацца, пачынаючы ад дня выбараў і пасля. Таму ніхто нічога не чакаў, можам сказаць так. Але кніжка была, выхад кніжкі быў падгаданы пад выбары. Ну, як бы выбары, якія б яны ні былі, нават такія амаль нябачныя, як у 2015 годзе, все роўна это нагода падумаць, што адбываецца з Беларусю, які это лад палітычны, духовны. І таму думка перавыдаць этого Орвела у нас з Андрэем існавала раней. Мы думалі, падрыхтуем такое прыгожае, як бы, выданне, не ведаю, падгадаць яшчэ пад нейкі там юбілей, можа. Але тут раптам проста прыйшла думка тэрмінова выдаць гэтую кніжку якраз пад выбары, каб да 9 жніўня яна ўжо была ў руках у чытача. Прыйшлося адкласці, гэта была ініцыятыва Андрэя Янушкевіча, прыйшлося адкласці все астатнія справы, якіх заўсёды больш, чым
рэальна на іх ёсць часу. І я проста ўзяў той стары тэкст і вельмі грунтоўна за нейкі тыдзень яго перапрацаваў. Там было што перапрацоўваць. Рэч у тым, што першае выданне, ты ўжо пакажу яго, такое страшная вокладка, я не ведаю, як вот такая кніжка, такое можна чытаць, дробны шрыфт. Яна як бы, я і вельмі незадаволены, а яшчэ і тым, што я, калі кніжка выходзіла, я ўжо жыў у Вільні, і я фактычна пасля рэдактара ўжо гэты тэкст не бачыў. І кніжку эту фактычна з таго часу не чытаў, і от зараз я просто думаю, я і уважліва перачытаю рэдактарскім вокам, з жаху пабачыў, што там шмат рэчаў, якія рэдактар внёс без майго нават ведама. І ну, не то, што згоды, у меня ніхто згоды не пытаўся. Былі все страшна шчаслівыя, што кніжка тады ў 93-м, там, 3-м нарэшце выйшла, ці другім. Там гісторыя яе перакладу і выдання апісаная ў гэтым новым выданні ў такой паслямове маёй, так што хто хоча, не буду тут паўтараць, можа все там вычытаць. І, значыць, апрача вось такіх нейкіх дзівосаў, якія паўносіла рэдактура, па-першае, я узору 1980. Я ў 84-м я і пачаў перакладаць, і гэта яшчэ быў зусім не той я, якім я сёння, так што там правіць было ой-ой-ой, колік чаго, колькі ўсяго. І калі ўсё падлічыць, можа там было нейкіх больш за 1000 драбнейшых і буйнейшых правак. Калі хто хоча тэксталагічна падысці, адразу папярэджваю, што значны масіў тэкста гэта не ёсць пераклад з арыгіналу. То есть пераклад з 2 нямецкіх перакладаў, якія трапілі мне ў рукі ў Нямецчыне падчас службы ў войску ў 84-м годзе. І я часам, калі спрабаваў знайсці нейкія рашэнні, якія мяне не задавальнялі ў старым выданні арыгіналу, і я бачу, што там ёсць, яны сэнс не мяняюцца, але там нейкія нюансы ёсць. Але все роўна я дагэтуль прытрымлюся думкі, што найлепшы тэкст з усіх перакладаў, а я бачу 3-4, это не арыгінал, а менавіта нямецкі пераклад. Сябры, для тых, хто далучаецца да нашай размовы наўпрост зараз ці далучыўся апошнімі хвілінамі, я нагадаю, што гэта творчая кухня. Мы размаўляем у жывым эфіры з моваведам, перакладчыкам і журналістам Сергеем Шупам. Вось толькі мы пачалі абмяркоўваць новы пераклад кнігі Джорджа Орвела 1984, ці, можа, 1984, лепш казаць, перавыданне, якое выйшло ў жніўні у выдавецтве Янушкевіч, пераклад, натуральна, на беларускую мову. Тая 1000 правак, пра якую вы кажаце, спадар Сергей, яна прадыктавана чым найперш? Тым, што час з таго часу, як вы рабілі гэты пераклад, змяніўся, тым, што вы змяніліся, магчыма, тым, што ўсё, што навокал змянілася, ці тым, што чытач, можа быць, змяніўся. Я тут такія варыянты накідаў, да, выбірайце любы ці прапануйце свой. Ну, там, напэўна, было ўсяго патроху. Ну, па-першае, чыста нейкія перакладчыцкія нязграбнасці выпраўляў, за якія мне сёння ўжо было б канкрэтна сорамна. Недзе знаходзіліся лепшыя рашэнні выбару нейкіх там такіх спецыфічных тэрмінаў. Я іх бы падганяў ужо пад нейкія ідэі, пад нейкія канцэпцыі, якія за гэты час як бы прадуманы былі. Я пераклаў нанова вершаваныя кавалачкі, таму што там тыя старыя былі абсалютна як бы ні ў якія вароты не лезлі. Я пастараўся іх трошкі прыгладзіць. Ну і сама мова трошкі мяняецца. Гэта мне прыгадвае дарагога сябра Юрася Бушлякова, калі раптам ён ему кажаш: Юрась, ты вот учора казаў тое, а сёння ўжо зусім іншае. Развядзе рукам: ну, слухай, ну, мова ж развіваецца. Так вось, сапраўды, мова за гэтае, колькі ўжо прайшло, 20-30 гадоў, мова развіваецца. Мова такая свабодная, не акадэмічная, не школьная, а такая, якой вось карыстаюцца незалежная літаратура. Я думаю, што ўжо мінулі часы такого абсалютнага расхістання всіх устояў, пошукаў тотальных там нейкіх турыстычных рашэнняў.
я так как бы вярнуўся до таких больш кансерватыўных пазіцый і прытрымліваўся таго, што мова мусіць гучаць натуральна і нікога не адпалохваць проста. І вось у гэтым сэнсе таксама гэты тэкст я адтуль вылоўліваў такія нейкія дзівосы, якія тады мне здаваліся ну нармальна, так от трэба ж рэвалюцыю ў мове рабіць. А сёння хочацца, каб проста мова была нармальная, і калі ты чытаеш кніжку, каб ты спатыкаўся на думках аўтара, а не на словах перакладчыка. Як вы вырашылі пытанне перакладу Наваяза? Вось гэтага, які прыдумаў Джордж Орвел, Анксоц, да? Я ведаю, што шмат перад якімі перакладчыкамі гэтай кнігі стаяла гэтая тэма, і некаторыя бралі нейкую іншую мову, напрыклад, да, некаторыя нешта пачыналі выдумляць сваё. Тут вы ну, канструявалі гэта з беларускіх словаў? Ці... Так, я канструяваў з беларускіх і трошкі іх рабіў. Былі змены тут у гэтым сэнсе. Раней я, як бы, не задумляючыся, ствараў нейкія больш нармальныя беларускія словы. А гэтым разам я іх замяняў такімі абсечанымі каранямі, што больш адпавядае, напэўна, арыгіналу. Там, скажем, неякі, скажем, было там newspeak, раней было навамоўе. Навамоўе нармальнае беларускае слово і не гучыць, як бы, так вось, як бы, як некі там жалезны ляскат. Я это перапраўляў, скажем, на навамову, у навамове. Ну, у такім кірунку я вось гэтыя навамоўныя словы выпраўляў на такія проста вось нямецка-фашыстска-савецка-сталінісцкія. То бок атрымліваецца, што Наваяз стаў менш падобным на звычайную беларускую мову ў новым перакладзе. Так, яно так павінна было быць і адразу, ну тады я быў занадта малады і неразумны, каб да этого дайсці. Ясна, ну насамрэч гэта сапраўды складана. І вось ну, гэта цікавая змена, да? Гэта тое, што сапраўды можна заўважыць, мне здаецца, ну, такім неўзброеным вокам не мовазнаўца, не літаратуразнаўца, да? Пабачыць, параўноўваючы два пераклады. Ну, а што яшчэ вось асноўнае змянілася, да? Ну і можа, калі я папрашу вас паразважаць на тое пытанне, ці састараваюць пераклады вось самі па сабе. Не ў рэчышчы 1984, дарэчы, як правільна, на вашу думку? 84, это год, які стандартная формула англамоўная для пазначэння году як парадкавага. У нас нормально, 1984. Ну да, так вось скончыў сваё пытанне. Ці варта можа абнаўляць нейкія класічныя пераклады, зробленыя 60-80 гадоў таму, дзеля таго, каб яны чыталіся, слухаліся больш актуальна сёння, да? Ну, умоўна кажучы, Гамлет у перакладзе Пастэрнака і Лазінскага гэта класіка, але магчыма нешта было па-іншаму прачытана новым пакаленнем, больш актуальна. Да, там былі іншого типу праблемы, што, скажем, Гамлет Пастэрнака, колькі там Пастэрнака і колькі Шекспіра. Да. То же самое падобнае у нас. Ёсць пераклады Шекспіра Юркі Гаўрука і ёсць Язэпа Семяжона. І пераклад Язэпа Семяжона, я памятаю гісторыю з панам Тадэвушам, дзе з 9 тысяч радкоў раптам стала 13,5 тысяч. Ось, я думаю, што наш вялікі патрыярх перакладу Язэп Семяжон там вельмі як бы шчыра аддаў самога сябе гэтаму тэксту. Разышоўся, да. Гэта як бы і прыгожа, скажем, я не хочу зараз канкрэтныя прыклады прыводзіць, но ёсць такія сапраўды сітуацыі, калі перакладчык вельмі таленавіты, але таленавіты хутчэй як творца, чи як моватворца, выдатны стыліст, ён бярэ нейкі тэкст і перапісвае, і, магчыма, стылістычна яго нават паляпшае, але ў гэтым паляпшэнні ўжо як бы ягонага больш аўтарства, чым у аўтара арыгінальнага твора, які ён перакладае. І вот тут узнікаюць розныя калізіі. Я як бы стаю на трошки адрознай пазіцыі. Я лічу, што
не мусіла б быць у перакладзе таго, чаго няма ў самога аўтара. Што датычыцца састаравання перакладу, ну, безумоўна, я думаю, што вы пачалі з расійскіх перакладчыкаў. Расійская мова ўсё ж такі, напэўна, не настолькі змянілася ад часоў перакладу Пастэрнака. Ягоны тэкст і сёння чытаецца як дастаткова сучасны, але калі взяць беларускія тэксты, пераклады, ну, напрыклад, 20-х гадоў, 30-х ужо істотна адрозніваюцца ад 20-х. Мы і разумеем цудоўна чаму. Я ўжо не ведаю, што там было наперакладана ў 40-х, ну, скажем, 40-х, канцы 40-х пераклады, якія эміграцыі рабіліся у лагерах для перамешчаных асоб у Нямецчыне. Там ім не было чым заняцца, они перакладалі кніжкі даволі добра. Это ўжо іншая мова. 50-е гады ў Беларусі, калі там што і перакладалася, ну, прынамсі, там расійскую літаратуру Адама Міцкевіча, гэта трошкі іншая мова будзе, якая, напэўна, філалагічнае пакаленне утрымала эту мову ў 60-е і 70-е гады, але пасля ўжо ў 80-х з'явілася новая хваля, да якой, мабыць, уже я сам сябе магу залічыць, якая вырасла ўжо трошкі ў іншых моўных умовах і прынесла ў літаратуру і літаратурную творчасць таксама трошкі іншы узор мовы. Так што ўжо хаця б з гэтага гледзіш ясна, што кожныя 30, 40, 50 гадоў магчыма, ўжо новае пакаленне будзе старыя пераклады успрымаць як нешта даволі архаічнае. Так, як, скажем, расійскі чытач сёння бы ўспрымаў пераклады, зробленыя ў 19 стагоддзі, яны ўжо гучаць неяк дзіўнавата. Там і не ўсе словы чалавек будзе ведаць. Ну, шчыра, я не ведаю, чаму я менавіта расійскіх перакладчыкаў у сваім пытанні згадаў. Проста першае, што прыйшло ў галаву, вось, гэта чамусьці быў Гамлет. Але вось з адказу я зразумеў, што нават калі не апускацца на ўзровень ну, рэчаў як бы таго, што мяняецца жыццё, нават згледзячы таго, як змяняецца мова, да, кожныя 50-60 гадоў у наступных пакаленняў перакладчыкаў ёсць нагода пераасэнсаваць працу сваіх папярэднікаў і нейкім чынам паспрабаваць яе паднавіць. Ці ўсё ж такі лепш гаворку весці пра новыя пераклады, нейкія свае? Можа, паднаўляць за кім-небудзь гэта не зусім этычна будзе нават. Гэта ўсё ж такі справа чалавека самога, як такога. Што датычыцца беларускай сітуацыі, яна трошкі спецыфічная ў тым, што ў нас недастаткова ўласных сілаў. У нечым мы, я не ведаю, это і мінус, і плюс, тое, што мы все як бы білінгвы, як мінімум, што все мы разумеем і добра чытаем па-расейску, мы фактычна паразітуем на гэтым расійскім літаратурным мацерыку. Я там не кажу, там расійскую літаратуру можна чытаць ці не чытаць, але я думаю, што не памылюся, калі амаль усе мы збольшага замежную літаратуру ў сваёй вялізнай масе чыталі па-расейску. Але у нас гэта як бы сілы толькі-толькі пачынаюць збірацца, і мы яшчэ сабе не можам дазволіць таго, каб проста не маючы у нашых запасах ні класікі, ні вялікага масіву сучаснасці, мы тут пачнем зараз перакладаць тое, што ўжо перакладзена. Ужо перакладзена, як не перакладзена, ўжо хай сабе, калі ў мяне ёсць час і сілы, я буду перакладаць тое, чаго яшчэ няма. Калісьці, можа быць, беларуская мова зойме такое месца, што мы можам сабе дазволіць рабіць тое, што робіць цэлы свет. Я думаю, любыя літаратуры, яны перакладаюць замежных аўтараў, без увагі на тое, перакладзена, колькі тых перакладаў ёсць, проста я не ведаю. Я ўжо не кажу пра ангельскую мову, дзе там класычныя тэксты перакладаюцца дзесяткі разоў, і нікога гэта не хвалюе, не ведаю, колькі там на ангельскую мову Гамер перакладаўся, там ці яшчэ хто-небудзь там. А у нас ніводнага няма, хоць бы, няхай бы, хоць нехта быў. Так што тут як бы сітуацыя розніцца ад літаратуры да літаратуры. Але я не ведаю, мне ў галаву не прыходзіць зараз сітуацыя. Магчыма, ёсць, па-мойму. Ёсць нейкія кніжкі, якія маюць па некалькі перакладаў на беларускую мову. Так, Ну, кажу, але...
Я, калі шчыра, не магу згадаць, вось, ну, акрамя, напрыклад, Бібліі, не ведаю, да? Библия это Вось, ну, специфичная да, ситуация. Да. да. Сябры, мы ў жывым эфіры, можна пісаць у соцсетках, дзе вы бачыце гэты эфір, дзе вы яго зараз глядзіце, пытанні, заўвагі. Гэтыя заўвагі ўсе мы атрымліваем і можам трансляваць нашаму госцю Сергею Шупу. Вось прачытаю колькі каментароў, і словам можна сразіць. Пішуць нам у Фейсбуку, словам можна нават убіць маральна. Гэта на пачатку нашай размовы. Ну і вось Павел Скіба ў Ютубе піша: пашана навукоўцу, які працуе з літаратурнай беларускай, вялікі дзякуй. Вось прыкладна такія каментары зараз нам прыходзяць, можна працягваць іх пакідаць. Спадар Сергей, ведаю, што не толькі 1984 гэта актуальная кніга, якая ёсць у вас за плячыма, вось, але таксама і «Восень патрыярха», якая, безумоўна, для Беларусі сёння таксама мае пэўную актуальнасць. Яна, на жаль, не за плячыма, яна яшчэ пакуль што перада мной на стале, так што тут яшчэ рана. У працэсе, так? Ну, але кніга, безумоўна, вельмі і вельмі актуальная. Габрыэль Гарсія Маркес. І хачу вас папрасіць, запрасіць які-небудзь кавалачак невялікі з гэтага пераклада прачытаць нашым слухачам і гледачам. У нас тут такая літаратурная праграма, дзе заўжды госці нешта хаця б на некалькі хвілінаў чытаюць. Ну, кожны вырашае сам, што чытаць. Вось, і калі з «Восені патрыярха» можна нешта, то і я думаю, наши гледачы з задавальненнем бы паслухалі. Што скажаце? Я яшчэ скажу два слова, што эта кніжка, я думаю, да сённяшняй сітуацыі значна больш мае дачыненне, чым Орвел. Орвел ўсё ж такі тая беларуская дыктатура, она такая мягкаватая у параўнанні з тым, што апісана Орвела. Яшчэ там нашыя савецкія часы даволі блізка былі да гэтага. Шкада, што эта кніжка не выйшла там 70-х, 80-х годах, і яна выстрэліла проста ў дзесятку. Цяпер ужо, ну так, штосьці мы заўважаем, штосьці пазнаем у рэчаіснасці навакольнай, а штосьці ўжо як бы адышло ў нейкі далёкі небыт, так што эта кніжка не б'е настолькі у цель, як ідэальна кладзецца ў нашу сітуацыю «Восень патрыярха». Неяк думка перакладаць прыходзіла і раней, але неяк былі больш пільныя пляны, праекты, якімі я і цяпер займаюся, і фактычна тут я як бы такім похапкамі бяруся это перакладаць. Тут яшчэ застаецца такая як бы, на жаль, ужо завочны дыялог, дыскусія, спрэчка з перакладчыкамі этой кніжкі на расейскую мову нашымі землякамі, Карласам Шерманам. І што за гісторыя, распавядзіце, калі ласка. Карлас Шерман на расійскую пераклаў. Карлас Шерман быў першы чалавек, які проста атрымаў, напэўна, правы на пераклад этой кніжкі. Па-мойму, ён якраз быў недзе там за мяжой, калі яна выйшла, і яе прывёз, і сказаў, вельмі мы актуальна зараз перакладзем. Ён зрабіў ідэальны падрадкоўнік з рознымі тлумачэннямі, а Валентин Тарас надаў ёй як бы літаратурную форму, вырашылі рабіць па-расейску, каб проста ахапіць весь магчымы Савецкі Саюз, што і было зроблена. Кніжка выйшла спачатку ў Нёмане, і это такая уклад у беларускую культуру і папулярызацыя імя Беларусі таксама. Але на нейкім узроўні там, магчыма, это на ўзроўні рэдактуры ці цэнзуры. Ну, я не кажу пра цэнзуру, ўсё, што ніжэй пупа, там жорстка выразала, а там немало вельмі прыгожых, я б нават сказаў, такіх шчымлівых момантаў апісана. І расійскі чытач гэтага не бачыць і ніколі не пабачыць. Ну, ніколі не ведаю, кніжка, я не бачу. Это адзіны пераклад, які дагэтуль як бы існуе, хоць яна выходзіла калі там 80-е гады. Сергей, не магу не ўставіць тут свае 5 копеек. Мне здаецца, што з перакладам 1984-го ў савецкі час адбылося б тое самае. Ну, бо кніга была, наколькі я магу меркаваць зараз,
забаронена, не тое, каб ухвалялася яе выданне і продаж там у крамах. Вось, і пераклад, калі б ён здарыўся, я думаю, што, канешне, не мог бы быць так запросто апублікаваны абсалютна без цэнзуры. Вось, Не, так што ўжо ў 90-е прыйшоў яе час. Але 8 патрыарха выйшла са самыя савецкія часы, там это яшчэ Брэжнеў быў поўнай сіле, здаецца, там храналогіі, але там трошки зменена форма этой книги. Скажем, калі у Маркеса там вот под першай да апошняй старонкі ідуць такія адлегласці паміж кропкамі по 8, 10, 15 сторонок. І там весь час мяняецца перспектыва. Хтосьці нешта кажа, ён не пазначае, хто што кажа. Яно пераліваецца як бы з аднаго персонажа ў другі, і ты сам адчуваеш, магчыма, часам Маркес сам не ведаў, хто гэта канкрэтна вось это гаворыць. Неяк яно прагаворвалася, самое запісваў. А ў тым нашым перакладзе Шермана Тараса там уже расстаўлены кропачкі, двукосці, сказаў такі. Хто табе сказаў, што гэта ён сказаў? І вось такія рэчы, якія проста, хаця паводле зместа, што тычыцца дакладнасці разумення тэксту арыгінала, там цудоўна. Нават зноў жа з пераборам, таму што, скажам, калі нам Маркес піша тое, і там ёсць нейкія рэчы, якія трэба было б дадаткова растлумачыць, яны не пакідаюцца на разгляд чытачу, які б мусіў да этого неяк дайсці, а недзе там у дужках амаль такое самае тлумачэнне, што я амаль што это спрымаю так, як Шерман сядзеў побач з Тарасам, і ён яму это расказваў сваімі словамі ўжо, не Маркесавымі. А Тарас это просто вставіў просто ў тэкст пераклада. Я б страшна хацеў з імі все это абмеркаваць, на жаль, это ўжо ў нейкім наступным існаванні, ў іншых нейкіх дыменсіях. Можа, это і удасца. Так што так ці іначай, але все роўно па-беларуску этого тэкста няма, а ён бы мусіў быць. Шкада, што вось ужо кніжка выйшла у серыі «Noblesse oblige» у выдавецтве Нушкевіча Маркеса як нобелеўскага лаўрэата, але кніжка не самая лепшая. Каханне ў часы халеры. Але вось менавіта ёю прадстаўлены пакуль што Маркес у беларускай літаратуры, і это шкада. Але думаю, што мы эту справу паправім. Адзінае, што я баюся, але хутчэй не баюся, а вельмі спадзяюся, што мы не паспеем эту кніжку выдаць. Але там прыгожая літаратура, і хай яна як бы не будзе як бы недзе на барыкадах там у кішэнях. Слухайце, ну не магу не запытацца, ці ўсё ж такі вы не непакоіцеся з нагоды таго, што Карлас Шерман лепш за вас зразумее гэты свет Маркеса, ён ўсё ж такі, ён амаль земляк, я не ведаю, наколькі можна назваць земляком калумбійца і уругвайца, да, найхутчэй не з іх гледзяшчаў, але з нашага гледзяшча, гэта ўсё недзе там, Лацінская Амерыка, да. Ці ўсё ж такі Шерман будзе вашым памагатым у гэтай справе? Безумоўна, гэты тэкст вельмі істотны для разумення, таму што Маркес нават з самым добрым іспанскім слоўнікам там не ўсё ў яго і зразумела, і не ўсё дакладна. Он часам нейкія робіць парушэнні, што сабе можа дазволіць чалавеку сваёй роднай мове. Часам ужывае словы, якія не разумее, не ведае ніхто, але вось он так ужыў, і яны ў кантэксце носьбіту мовы яны зразумелыя. Ясна, што тут носьбіт мовы ў нас толькі адзін, Карлас Шерман, і я думаю, што тое, што ён уклаў у гэты пераклад, это вельмі надзейная крыніца разумення зместу, пра што там гаворыцца. У мяне нейкія заўвагі ці прэтэнзіі хутчэй да формы, і вось гэта тое, што форму як бы форма відаць і ў самога аўтара ў арыгінале, там цяжка нешта у нечым памыліцца. Ну, то бок Шерман і Тарас паклапаціліся пра чытача, каб яму было крыху лягчэй, крыху больш зразумела, але гэты клопат, на вашу думку, ўсё ж такі не варты, да? Чытача трэба было кінуць. Ён варты, але зноў жа ж, магчыма, гэта не яны, магчыма, проста рэдактар сказаў: слухайце, наш чытач гэтак не зразумее. Дарэчы, да. Расставьте кропачкі, каб все было так, як трэба. І я не думаю, што яны маглі б яго ў гэтым супраціўляцца, да? Так што я это хутчэй прыпісваю як бы ўжо нейкаму рэдактарскаму
такому ціску. Генію, да? Так. Хай будзе так, як мы привыкли читаць, інакш чытач не поймет. Ну, так чытач понял. Добра, так давайте все ж таки. Добра, да, спадар Сергей. Самы пачатак, фактычна шмат болей і так, добра, давайте секунду, пакуль я шукаю. Да, я тады нагадаю, што мы ўжо в эфіры. Наш госць на творчай кухні сумесным праекце Еўрарады і ПН-цэнтра. Гэта мовазнаўца, перакладчык, журналіст Сергей Шупа. Крыху мы пагаварылі пра наш сённяшні час і пераклад кнігі 1984, які ў жніўні вельмі да месца выйшаў у выдавецтве Янушкевіч па-беларуску. Гэта абноўлены пераклад, які Сергей зрабіў амаль 20 гадоў таму, апублікаваў амаль 20 гадоў таму. Вось. І зараз мы перайшлі да таго, што той пераклад, над якім ён зараз працуе, гэта кніга «Восень патрыярха» Габрыэля Гарсія Маркеса. Гэта нават больш актуальна для сённяшняй Беларусі. Пераклад на рускую мову выйшаў яшчэ пры Брэжневе. Дарэчы, Брэжнеў, мне здаецца, прабыў ва ўладзе ўжо меней, нават ужо істотна меней за Александра Лукашэнку. Хаця прыйшоў проста да ўлады крыху больш у больш сталым узросце. Але ўсё ж такі Брэжнеў, мне здаецца, 18 гадоў, недзе так, а Александр Лукашенко ўжо 26. Пераклад гэты быў на рускую мову, хаця і зроблены Карласам Шерманам, беларускім перакладчыкам. Ну, а Сергей працуе над перакладам, над першым перакладам «Восені патрыярха» на беларускую мову. Ну што там, знойдзена? Знойдзена толькі маленькае такое удакладненне. Гэта не тое, над чым я цяпер працую. Я працую над нечым іншым, але паралельна над гэтым. Трымаецца ў галаве, гэта. Так, я знікаю тады, на нейкі час я адключу мікрафон, каб не перашкаджалі тут нейкія гукі з майго боку. Вось, ну, а Сергей застаецца сам-насам з слухачамі і гледачамі па той бок экрана, а я уважліва слухаю таксама. Канец тыдня гры падлаеды уварваліся праз балкон у прэзідэнцкі палац, разадралі дзюбамі драцяную сетку на вокнах і разварушылі крыламі затхлае паветра замерлага часу ўсярэдзіне. І раніцай у панядзелак горад прачнуўся ад векавога забыцця, абуджаны цеплаватым і пяшчотным павевам ад вялікага мерцвяка і прагнілай велічы. Толькі тады мы наважыліся ўвайсці, не бурачы паточаных шашалем часу муроў з умацаванага каменю, як заклікалі самыя рашучыя, і не выварочваючы з дапамогай валовых запрэжак галоўнай брамы, як прапанавалі іншыя, бо дастаткова было злёгку штурхнуць, каб папусцілі ў сваіх петлях абабітыя бранёю дзверы, якія ў гераічныя часы гэтага дому выстаялі пад бамбардамі Уільяма Дамп'ера. Мы нібыта апынуліся ў атмасферы іншай эпохі, бо паветра ў зруйнаваных прадоннях разлеглай сядзібы ўлады было больш рэдкае, і цішыня была больш старасвецкая, і рэчы цьмяна віднеліся ў кволым святле. Ва ўсю даўжыню першага дворыка, чыя выкладзеная пліткай падлога не вытрымала падземнага напору пустазелля, мы ўбачылі сляды бязладнага адступлення разуцеклай гвардыі, зброю, пакіданую ў шафах, доўгі стол з грубых дошак, завалены талеркамі з рэшткамі нядзельнага абеду, перапыненага панікай. Убачылі патанулую ў паўзмроку будыніну, у якой размяшчаліся публічныя установы. Убачылі каляровыя грыбы і бледныя лілеі, што павырасталі сярод стосаў актавых кніг з нявырашанымі справамі, чый звычайны разгляд вёўся павальней за самае нуднае жыццё. Убачылі пасярод дворыка хрысцільную купель, у якой прынялі хрост з вайсковымі рытуаламі больш за 5 пакаленняў. Убачылі ў глыбіні старадаўнюю віцакаралеўскую стайню, ператвораную ў карэтны сарай, і убачылі сярод камеліяў і матылёў брычку часоў вялікага шуму, чумны фургон, карэту ў году каметы, катафалк з часоў прагрэсу ў межах парадку, сонны лімузін першага стагоддзя міру, усе ў добрым стане, пад пыльным павуціннем і ўсе расфарбаваныя ў колеры сцяга.
Все, не буду больш мучыць. Гэта самы пачатак, я пераклаў яшчэ, можа, столькі, 2-3 разы столькі. Ага, то бок праца ўсё ж таки толькі пачынаецца. Так, праца толькі пачынаецца. Сергей, калі мы закранулі ўжо у размове Карласа Шэрмана, не магу не згадаць, што ў мінулым годзе, што ёсць, па-першае, у Беларусі прэмія імя Шэрмана за пераклады. Вы ў мінулым годзе былі удзельнікам і лаўрэатам у намінацыі проза, а сёлета вы ўваходзіце ў журы прэміі Шэрмана. Як вам па той і па гэты бок, скажем так, гэтых барыкадаў, да? Дзе падабаецца больш судзіць, журыць, ці ўсё ж таки удзельнічаць? Ну і што скажаце пра ўзровень працаў беларускіх перакладчыкаў? Ну, безумоўна, мне больш падабаецца перакладаць. То бок удзельнічаць, так? Удзельнічаць, так, таму што я вельмі рады, што ось уже, по-моему, другі год намінацыяў на прэмію Шэрмана больш, чым намінацыяў на прэмію Гідройце. Гэта нармальны стан для такой малой літаратуры, як наша, хоць у нас яшчэ сітуацыя ненармальная, але калі вы зайдзіце ў любую кнігарню народу сувымернага з нашым, або і меншы народ. Я памятаю яшчэ в савецкія нават часы ў Эстоніі. Эстонская літаратура, сярод усіх эстонскамоўных кніжак эстонская літаратура займала 20%. Все, астатнія былі пераклады ўсяго. І для такога народу, як мы, я думаю, это нармальная сітуацыя. Перакладаў мусіць быць больш і больш і больш. Пераклад — это таксама факт нашай літаратуры. Это таксама літаратура, якая выхоўвае нашага чытача і ідэйна, і з пункту гледжання мовы таксама. І таму прэмія Шэрмана — это вельмі важна. Я рады, што ось яна ўжо колькі, 3-4 гады існуе. І я думаю, тых намінацыяў кожны год мусіць быць больш і больш і больш. Сёлета сітуацыя журы будзе даволі цяжкая. Складана, што вельмі шмат добрых кніг, добрых перакладаў, і я думаю, выбраць сярод іх найлепшае будзе цяжка. Ось я пра журы не буду там раскрываць нейкія іншыя падрабязнасці, але в прынцыпе і аб'ёмы, і імёны аўтараў, і ўжо імёны перакладчыкаў, якія пачынаюць займаць нейкую сваю культурную прастору, яны ўсе вельмі радуюць. Але я сёлета адсуджу і зноў залезу ў сваю нішу. Я сёлета мусіў адмовіцца ад удзелу маіх цэлых 2 кніжак, якія выйшлі мінулым годзе. Ну, але трэба ж, не можа чалавек проста всіх лакцямі распіхваць і спрабаваць там выйграваць все, што толькі можна. Але я думаю, што тут знойдзецца нейкі баланс і залатая сярэдзіна. Але мне здаецца, што развіваць сваю літаратуру за кошт перакладаў — гэта нейкі чыт. Гэта вось як мы ўсе зараз бачым агромную колькасць тэлеграм-каналаў і бачым, што адны каналы пазычаюць у іншых. Ну, адна і тая ж інфармацыя спачатку з'явілася ў адным канале, пасля ў іншым, кожны яе неяк перакладае, скажем так, да, але па сутнасці гэта адна і тая ж інфармацыя. Вось, складана сказаць, наколькі яна развівае той ці іншы тэлеграм-канал. Так і з перакладамі, у пэўным сэнсе гэта ўсё ж такі забіранне чужога, ператварэнне чужога ў сваё, але ўсё ж такі гэта застаецца чужым. Ці няма ў вас, я не ведаю, нейкага шкадавання пра тое, што вы не нарадзіліся паэтам беларускім, да, не нарадзіліся, няма, да? Ну, па-першае, я давно прытрымліваюся абсалютна радыкальнай пазіцыі ў тым, што няма ніякай беларускай літаратуры. Так. Няма ніякай расійскай літаратуры, ні польскай, ні занзібарскай, ні калумбійскай. Літаратура яна адна проста. Ёсць мовы, розныя мовы, на якіх нейкія творы пішуцца, але ўсё роўна вся літаратура належыць усім насельнікам зямлі, і мы не будзем дзяліць. І таму, калі чалавек развіваецца, ён жа ж усмоктвае ў сябе ўсе здабыткі цывілізацыі, культуры, у тым ліку літаратуры.
І ну ясна, што прапарцыйна Беларусь займае даволі маленькую колькасць як бы і паводле пісьменнікаў і паводле чытачоў, паводле носьбітаў мовы. Ну так ясна, што ёсць шанец, што вельмі шмат добрых кніжак напіша нехта іншы. Чаму мы мусім як бы сябе ад іх аддзяляць? Мы мусім іх засвойваць, асіміляваць, просто рабіць здабыткамі нашай культуры, і на іх будуць вырастаць там нашы дзеці, і ў тым ліку нашы літаратары. Ніякі літаратар жа ж не вырастае на голым месцы. Ясна, навучыцца гаварыць спачатку, але ты не зможаш стаць ні пісьменнікам, ні паэтам, калі ты не начытаеш даволі такі салідны багаж кніжак. А гэтыя кніжкі могуць быць абсалютна любымі. Галоўнае, каб яны былі добрымі. Я так лічу. Ну, магчыма, чытанне і дрэнных кніжак нечаму вучыць часам, як не трэба пісаць. Але я думаю, што это не найлепшыя настаўнікі. І таму хай будзе больш добрай літаратуры, скажем, на нашай мове для нашага літаратара, каб чалавек мог, скажем, ну, нам вельмі не хапае класікі. Чаму мы вот Шекспіра там раз-два і абчолся, там 6 спесаў перакладзена, чаму там Гамера няма? Тое, што кожны адукаваны чалавек, а тым больш філолог, тым больш пісьменнік, літаратар мусіць это засвоіць на самым раннім этапе сваёй чытацкай кар'еры. І калі это будзе па-беларуску, это будзе наша. Потому што сёння мы это чытаем там у Гнедзіча, у Ісаева перакладах. Это не наша. Як бы мы знаёмімся з самім творам, але не ўзбагачаем ім сваю моўную культуру і сваю як бы літаратурную культуру. Атрымліваецца, што сёння беларускі перакладчык ўсё ж такі датычна нейкіх класічных узораў літаратуры, ён вымушаны расці не ў беларускамоўным асяроддзі. Ну, а, напрыклад, у рускамоўным, ці калі ён можа чытаць у арыгінале, дык у арыгінале. Ну і гэта, безумоўна, найхутчэй адмоўна адбіваецца на тым, калі чалавек сазравае як беларускамоўны творца, да, калі ён выспявае да таго, каб перакладаць на іншыя мовы. Ну, ці маю рацыю? Такой вялікай катастрофы нашых класікаў, ці сучасных класікаў, скажем. Ну, я не ведаю, там, Ян Кабрыль, там, ну, все гэтыя нашы пісьменнікі, на кім яны раслі? Якуб Коласенка Купала. Яны раслі на расійскай і трошкі на польскай літаратуры. І нічога з іх як бы не ўбавілася ў сэнсе беларускага творца. Добра, калі добра як бы з мовай працаваць, то не шкодзіць, калі это набыткі цывілізацыі прыйдуць праз усе даступныя мовы. Але ясна, што чым больш будзе на беларускай мове, тым это наш беларускі мацерык, кантынент, наш востраў будзе больш трывалы. Спадар Сергей, засталося у нас не так шмат часу. Я задам тыя пытанні, якія прыйшлі ў каментары. Першае і другое, вось якое я зараз бачу, яны даволі сур'ёзныя. Першае такое, ці думаеце вы пра пераемнасць спадчыны? Ці ёсць навучэнцы, якія працягнуць вашу высакародную і карысную справу? Што з гэтым? Як перакладчыку перадаць сваё ўменне наступнаму пакаленню, перакладчыку сфарміраваць школу? Уже можна адказваць? Так. Я задаю вельмі доўгія пытанні, да? Тут ясна пытанне такое, хутчэй, лягістыкі. Я памятаю, мы вучыліся тым, што мы проста прыносілі свае першыя такія яшчэ вучнёўскія пераклады, яшчэ калі вучыліся ў інстытуце, у выдавецтва мастацкая літаратура, у аддзел замежнай літаратуры, там сидзела дзве глыбы, Васіль Сёмах і Валянцін Рабкевіч. І гэта людзі, якія нас навучылі і беларускай мове, і беларускай стылістыцы, і тым, які мусіць быць пераклад, і не мусіць быць пераклад. У гэтым сэнсе мы прайшлі такую школу гэтых двух вялікіх стылістаў, вялікіх рэдактараў. У нас уже пасля маглі быць нейкія несупадзенні ў погляду на то, што такое пераклад і якім ён павінен быць, але гэта ўжо трошкі іншае пытанне, я яго зараз не хачу закранаць. У Менску ёсць школа
Андрэй Хаданович вядзе нейкую перакладчыцкую майстэрню, якой, я думаю, удзельнічаюць іншыя творцы. Вось я калі толькі пра сябе самога, ну я такім як бы не займаюся, правда, аднойчы вось тут у нас прыехалі і зрабілі семінар перакладу з чэшскай мовы, і мы з Сергеем Смотрычэнкам пару такіх семінарскіх заняткаў правялі, і было вельмі цікава. І, дарэчы, калі б такое можна гаварыць на нейкай сталай аснове, то вось гэтае пытанне магло быць вырашана так. Ну, пакуль што такого няма. Я думаю, што няма нідзе нейкага навучання такого цэнтралізаванага сістэмнага перакладчыкаў на беларускую мову у Беларусі. Я магу, канешне, памыліцца. Я вучыўся на перакладчыцкім факультэце Інстытуту замежных моваў, там не было ўвогуле ніводнай хвіліны на мастацкі пераклад. Гэтым яны не займаліся. Не ведаю, ці змянілася сітуацыя. Фактычна, это не іх профіль рыхтаваць мастацкіх перакладчыкаў, тым больш, што тут як бы гэтаму часам і не навучыш. Ну, вось дзіўна, на журфаку ёсць літаратурнае рэдагаванне, то бок гэтаму можна навучыць, як бы, да? А вось... Это вельмі блізкае. Я думаю, што это вельмі важнае. Я думаю, што найбольш, скажем, цябе навучыць не так перакладчык, як рэдактар. Ну, ідэальна, вядома, зведанне мовы замежных моваў, які табе пакажа, што як перакладаецца з той мовай, што як не перакладаецца. Ну, я думаю, для нас это пакуль што вялікая раскоша, ну, можа, калісьці мы да гэтага прыйдзем. Ну і вось другое пытанне. Што адказваць тым, хто адмаўляе ў існаванні беларускай літаратурнай мовы? Што гэта за людзі? Я, ў прынцыпе, я так разумею, што гэта пра нейкіх хейтараў, якіх апошнім часам шмат, да, якія кажуць, што вам рускай мовы недастаткова, навошта вы? Я не ведаю, я думаю, кожны тут на гэта пытанне адкажа сам. Камусьці сапраўды нічога не трэба. А камусьці, вось хтосьці адчувае, што без гэтага свет няпоўны, непрыгожы, але часам мова мае значна большае значэнне, чым это можа здавацца. Калі мы зараз паглядзім на тое, што адбывалася ў Украіне апошнія 7 гадоў, што ў палітычнай сітуацыі роля мовы і стаўленне да яе істотна змяніліся. І таму, што людзі адчулі, што мова гэта тое, што таксама іх ад нечага абароніць. Ну, мы, на шчасце, да такого не дайшлі. Не хацелася б такім чынам мяняць моўную сітуацыю. Але я думаю, што кожны мусіць это усведамляць, што калі ты маеш сваю мову, табе ніхто не прыйдзе і не скажа, што у вас і народа такого нету, і мы все один народ, а зачем вот это вот надо, и давайте все жить вместе. Што я часам зараз са службовых абавязкаў гляджу расійскую тэлевізію, нейкія там это ток-шоу, не буду называць чые, каб не палохаць людзей. Там амаль самыя істэрычныя выказванні, триггерам іх бывае згадка пра тое, што нейкая беларуская мова. Скажем, самы вялікі скандал — это Шушкевіч недзе сказаў, што ў ідэале будзе адна дзяржаўная мова. Гэта абсалютна невінная такая фраза выклікала там. Ну, просто это назвалі, Гітлер нават такі дрэнны не быў, як Шушкевіч. Нават Гітлер супраць расійскай мовы ў Беларусі столькі б не зрабіў, колькі вот робіць это Шушкевіч. Мова іх страшна калбасіць, і гэта неспроста. Ну і тут цікавы факт, што не толькі беларуская, але і украінская, і ў прынцыпе, як мне здаецца, любая мова, акрамя той мовы, на якой размаўляюць яны. Мы сабе не можам уявіць, што робіцца ў тых всякіх як бы аўтаноміях расійскіх, так этнічных, там нацыянальных. Як там існуюць там. То бок як захоўваць сваю мову ўнутры Расіі. Да. І я думаю, што Пуцін зразумеў, што гэта істотная праблема для Расіі, нейкія малыя, а недзе і вялікія бомбы, і яны з гэтым вельмі істотна змагаюцца. Вось вы зараз згадалі пра гэтыя малыя народы, пра гэтыя аўтаноміі, і я чамусьці падумаў, што ані ў такой жа дрэннай сітуацыі беларуская мова ў плане мастацкага перакладу. Бо мне здаецца, што ёсць вельмі шмат
моваў, вельмі шмат народаў, якія на гэтых мовах размаўляюць, у якіх ёсць яшчэ менш, чым у нас. Вось. Думаю, Так што- ірландская мова ў значна горшым стане, чым беларуская. Так што можна, ў прынцыпе, Колькасці перакладаў, колькасці людзей, якія рэальна могуць на яе перайсці. У нас пазітыў у тым, што у нас няма падзелу фактычна на беларускамоўных і расейскамоўных. Мы ўсе білінгвы. Вот это адрозненне і ад Украіны нейкай ступені, тым больш, скажем, ад Літвы, Латвіі, Эстонії. Толькі это прапорцыі дзвюх моваў у нашых галовах часам розныя, але у абсалютнай бальшыні людзі разумеюць і не робяць праблему. Адказваюць так ці так ці так, і пры патрэбе яны бы маглі ты прапорцыі памалу змяніць у любы бок. Так што это значна лягчэйшая сітуацыя, чым у той самай Ірландыі, дзе это ўжо як бы ты вывучыў там джентльменскі набор 100 словаў фразаў і далей уже фактычна уже ты не можаш ісці. А з другого боку, ёсць яшчэ адзін пазітыўны момант, калі нам тыкаюць у нос расійскай мовы, што это вялікая мова великого народа, великай літаратуры, культуры, а вы там нейкая проста дзеравеншая, ці што. Просто хай чалавек возьме у рукі арыфмометр і падлічыць, колькі працэнтаў людзей на зямлі разумеюць ці гавораць па-расійску і колькі па-беларуску, і параўнаюць. Я могу сказать, я это пару разов зрабіў. 98%, 98% жыхароў зямлі не разумеюць па-расійску, 99,5% не разумеюць па-беларуску. І то сярод тых, хто разумее па-расійску, я думаю, з нармальным падыходам да справы яны і па-беларуску зразумеюць. Любы нават расеец едзе так размоўную беларускую мову зразумее на 50, 60, 70%, а некаторыя і больш. Украінцы амаль на 100%. Так гэтая розніца ў нашых мовах абсалютна не крытычная. Мы абедзве мовы, і беларуская, і расійская, это мовы маленькія, мінарытарныя. І мы ў адной сітуацыі фактычна на этой зямлі, і таму мусім трошку спагадзіць, каб на нас трошку спагадней глядзелі, а не задзіралі нос, тому што яны нічым як бы не вышэйшыя ў гэтым сэнсе. У колькасці носьбітаў. Тое, што это мова у сярод там 6 афіцыяльных моваў ААН, это уже палітычнае рашэнне, якое не сведчыць пра колькасць носьбітаў мов, а просто пра мускулы Савецкага Саюза, які калісьці ААН стварыў. Вось я хацеў было згадаць гэты довад пра ўсё ж такі афіцыйныя мовы ААН, таму што я ўпэўнены, што ў любой спрэчцы гэты довад будзе згаданы і пачуты, вось, ну, але вы Ну, это ж ніхто не адмаўляе. яго самі. Там арабская, іспанская, ясна. Але падлічыце колькасць рэальных людзей, якія зразумеюць гэтую мову. І тут уже вот нікуды супраць лічбаў не папрэш. Спадар Сергей. Бенгальская мова, по-моему, як бы нараўне з расейскай. Больш-менш, параўнальна. Цэлую гадзіну мы з вами прагаварылі. Вось, і калі шчыра, такое адчуванне, што маглі б абсалютна спакойна гаварыць яшчэ гадзіну. Вось, але, ну, ладно, ўжо пашкадуем людзей, якія глядзяць нас з вами. Гадзіна гэта і так, мне здаецца, па нашых сённяшніх часах нейкая столь, якую людзі высіжваюць перад маніторам, гледзячы адну нейкую праграму, адзін сюжэт, адно і тое ж. Вось, перабіраць і выпрабоўваць людзей на трываласць не будзем. Таму буду завяршаць нашу творчую кухню, на якой быў сёння Сергей Шупа, мовавед, мовазнаўца. Дарэчы, абодва варыянты нармальныя, як мне падаецца. Ну, дзякуй. Вось, все ж таки гэта не памылка, хаця трыгернула крыху. Мовазнаўца, перакладчык, журналіст, з якім мы гутарылі пра пераклад кнігі Джорджа Орвела 1984, перавыдадзены ў жніўні ў выдавецтве Янушкевіч, а таксама гутарылі пра пераклад восені Патрыярха, які рыхтуецца, хаця і павольнымі тэмпамі, і нават слухалі кавалак у перакладзе Сергея Шупы на беларускую мову з самага пачатку гэтай кнігі. Дзякуй вам, спадару Сергей, што знайшлі гэтую гадзіну. Мінулы аўторак не сустрэліся мы з вами, не перасякліся ў часе прасторы, вось, а сёння атрымалася. Дзякуй і... Дзякуй вам, дзякуй усім слухачам, гледачам.
Да, дзякуй, да пабачэння. Я, Павел Свердлоў, таксама развітваюся з вами. Творчая кухня. Спадзяюся, калі нічога не адбудзецца надзвычайнага, выйдзе у наступны аўторак праз тыдзень, і мы ізноў будзем у гэты неспакойны час, але спакойна размаўляць пра літаратуру. Сябры, да пабачэння.